Усім салют! Вітаю, сябры! З вами Добраранак, і ми його ведучыя Кася, Лесик і... Даша, а чому ти сьогодні така серйозна? Пачакайце. Цішэй, Кася. Здаецца, Даша нешта важнае піша. Так, калі ласка, яшчэ адзін момант. Добра, чакаем. Пішу ўсяго самага найлепшага. Кропка. Ура, дапісала. І што гэта такое было? Гэта ліст для маёй сяброўкі. Сяброўкі? А яна не вучыцца з табой у адной школе? Не, яна з іншага горада. Вы, напэўна, рэдка бачыцеся. Так і ёсць. А навошта табе папера і канверт? Ці не прасцей напісаць у інтэрнэце? Прасцей. Аднак, ведаеце, я больш люблю папяровыя лісты і паштоўкі. І мая сяброўка таксама. І што ў гэтым асаблівага? Ну як жа, яны нібыта перадаюць цеплыню рук чалавека, які іх пісаў. А яшчэ іх можна захоўваць і перачытваць. Напрыклад, калі пад рукой няма тэлефона ці камп'ютара. Але пакуль прыйдзе гэты адказ? Гэта ж так доўга. Затое кожны твой ліст доўгачаканы. А ў гэтым нешта ёсць. Дарэчы, сябры, сёння самы правільны дзень для напісання папяровых лістоў. Праўда? А чаму? Сёння якраз сусветны дзень пошты. Як цікава, а адкуль пайшло такое свята? Яно прыдумана Сусветным паштовым саюзам у 1969 годзе і святкуецца ў гадавіну яго заснавання. А што ў гэты дзень робіцца? На пошце рэжуць торт і спяваюць вясёлыя песні? Думаю, большасць пошт працуе звычайна, бо інакш людзі не атрымаюць свае лісты. Ну вось, а я ўжо хацела бегчы і віншаваць і частавацца. Можаш усё адно туды завітаць. Напрыклад, каб набыць прыгожую марку. Прыгожую? Я люблю ўсё прыгожа. Якую мне купіць? Вось мне падабаецца серыя «Птушка года Беларусі». Я бачыла маркі з жывёламі, а яшчэ з гістарычнымі помнікамі і пейзажамі нашай краіны. Як цікава! Так, можна збіраць маркі разам з тым, вывучаць нашу гісторыю, культуру і прыроду. Кася, можа, ты зацікавішся і станеш філатэлісткай? Ого! Гучыць сур'ёзна! Гэтак заводцца калекцыянеры марак. Добра, абавязкова сёння ж пайду на пошту. Можа, якраз і набуду першую марку для сваёй калекцыі. А пакуль ты збіраешся, давайце глядзець мультфільм. Ой, які цікавы мульцік! Мне таксама вельмі спадабаўся. Ты можаш напісаць аб гэтым сяброўцы ў наступным лісце. Ідэя цудоўная. А давайте згуляем у віктарыну аб незвычайных лістах і адрасатах. Незвычайных? Гэта якіх? З мульцікаў і фільмаў. Цікава. А гледачы да нас далучацца. Першае пытанне будзе вельмі складаным. А мы вельмі разумныя, праўда, Лесік? Справімся. Безумоўна. Ха-ха, тады пачынаем. Гэтае пісьмо чакаюць хлопчыкі і дзяўчынкі па ўсім свеце. Цікава. Калі ты яго атрымаеш, то зможаш навучыцца такому, Якому такому? да чаму заўгодна, чароўнаму. Гэта пісьмо, якое здзяйсняе жаданні? Гледзячы, чаго ты жадаеш. А ты павінен на яго адказаць, каб яно падзейнічала? Ты не, табе трэба прыехаць і пачаць вучыцца. Чакай, я, здаецца, ведаю, аб чым ідзе гаворка. Гэта пісьмо са школы магіі. Правільна. З Хогвартса. І атрымлівалі яго персанажы твораў аб прыгодах Гарры Поттера. Так, усё верна. Цікавая кніжка і вельмі захапляльны фільм пра вучняў незвычайнай школы. Раім пачытаць і паглядзець. Дарэчы, Кася, а чаму б ты хацела б навучыцца ў школе магіі? Нават не ведаю. Можа адмотваць час, каб зноў і зноў гуляць з сябрамі. Згодны, было б цудоўна. Аднак гэта не галоўнае. Чаму я загадала школу магіі? І чаму насамрэч? Мне падабаецца, што лісты з Хогвартса прыносяць совы. Дарэчы, а ці існавала калі-небудзь савіная пошта ў рэальнасці? Наколькі мне вядома, такой пошты не было. Ах,
А чому? Таму што совы не вельмі прыдатныя для паштовай справы. Шкада, аднак жа голубіная пошта ж была. Была. Голуби зусім іншыя. Іх чалавек прызвычаю да сябе. А ці былі іншыя паштовыя птушкі? Так, добрымі паштальёнамі сярод пярнатых лічацца ластаўкі і стрыжы. А цікава было б сёння атрымаць пісьмо праз ластаўку. Не, дзяўчынкі, сёння, на жаль, толькі папера і інтэрнэт. Ну вось, а я птушак люблю. Што зробіш? Затое лісты прыходзяць хутчэй. Сябры, я прыдумала пытанне, і яно зноў пра пошту і птушак. Слухаем уважліва. А ці памятаеце, якую незвычайную пасылку атрымалі героі з мульціка «Зіма ў Прастаквашына»? О, мой любімы мультфільм! Памятаеце, гаворач'ю. Гэта як? Відэасувязі тады яшчэ не было. Так, аднак яна гаварыла. Усё проста. А узгадала, там была птушка, маленькая галчаня. Верно! Калі тата дядзі Фёдора чытаў пісьмо, яно агучвала знакі прыпынку. Правільны адказ, малайчына, Кася. Разумная птушаня. Але мы з гледачамі яшчэ больш разумныя, бо ў такія віктарыны гуляем. З табой, Кася, не паспрачаешся. А зараз давайце што-небудзь паглядзім. Якраз будзе новая тэма для лістоў. Давайте! Цікавы мульцік. Ого! Можа, вернемся да нашай віктарыны пра казачныя лісты? Я яшчэ не задаў пытанне. О, можна! Я не супраць. Барон Мюнхгаузен свае найвядомейшыя прыгоды апісваў у лістах, памятаеце? Так, ёсць такі мультфільм. А вось каму ён іх накіроўваў? Ого! Занадта складана. Тут трэба падумаць. Дай нам падказку. Добра, слухайце. Ён звяртаўся да адрасатаў. Мае маленькія сябры. Маленькія сябры. Ці гэта дзеці? Так, менавіта. Барону Мюнхгаузену пісалі дзеці. Малайчына, Кася, здагадалася. Тут усё ясна і проста. Звычайна дзеці любяць паслухаць казачныя гісторыі. Дарэчы, Мюнхгаузен імкнуўся не проста іх забаўляць, а раіў, як спраўляцца з паўсядзённымі цяжкасцямі. Атрымліваецца, мульцік не толькі вясёлы, але і карысны. А пра што б мы напісалі гледачам? Перш за ўсё, раілі б ім глядзець «Добраранак». Так, безумоўна. Я б ім расказала пра ўсе свае любімыя сукенкі. А яшчэ? А яшчэ пра любімыя стравы і пра любімыя мясціны. Ой, Касечка, гэта надоўга. Які вялікі ліст атрымаецца. А я хачу усё расказаць. Так можна і рэкорд паставіць. Самы доўгі ліст у свеце. А чаму бы і не? Я хачу рэкорд. Кася, ты ўпэўнена, што гэта трэба рабіць? Так, а чаму не? Ну, глядзі, вось табе прыклады. Англічанін Элен Форман у 1984 годзе напісаў сваёй жонцы ліст ажно на 1 402 000 словаў. Ого! І як доўга ён яго пісаў? Каля 20 дзён. Не, гэтак доўга я пісаць не змагу. А гэта яшчэ нядоўга. Што? Не, нядоўга, зусім не. Вось іранец Хасейн Махамад Дахкані пісаў ліст 13 месяцаў па 4 гадзіны ў дзень. Ого! І што гэта можна так доўга пісаць? Можа, гэта была аповесць? А вось і не. Проста аднойчы Хасейн атрымаў ліст ад сябра. Той скардзіўся, што даўно нічога не чуў ад Хасейна. Думаю, сябар пашкадаваў, што паскардзіўся. Напэўна, бо адказ заняў 150 метраў паперы і важыў ажно 2 кіло. Выходзіць, ёсць людзі, у якіх лепш не пытаць, як маешся. І не кажы. Тады я прыдумала. Я буду адпраўляць не тэкст, а малюнкі. Гэта будзе коратка і зразумела. Як варыянт. А пакуль Кася прыдумвае форму для сваіх лістоў, давайце ўключым мульцік. Мы
цудоўна правялі раніцу. І карысна. І мы вырашылі, што пісаць папяровыя лісты цудоўна. Яны могуць узрадаваць і натхніць. Так, вось я буду пісаць сваім лепшым сябрам. І толькі самае важнае і цікавае. А гледачам пажадаем прыемных навін і цёплых сустрэч. І проста вясёлага і прыемнага дня. А ўбачымся мы, як заўсёды, зранку У нашым добраце!